Другая кніга цароў, раздзел 3. І адбывалася доўгае спаборніцтва між домам Саула і домам Давіда. Давід заўсёды заставаўся дужэйшым, а дом Саула штодзён слабеў. Таксама нарадзіліся ў Давіда сыны ў Геброне. І першародным быў Амнон з Ахінаам з Ізрагеля, а другім быў Хелеп з Абігаіль, жонкі Набала з Кармеля, а трэці Абсалом, сын Маахі, дачкі Талмая, цара Гесура, а чацвёртым Адонія, сын Хагіт, і пятым Сафатія, сын Абіталь, а шостым Єтраам з Эглы, жонкі Давіда. Яны нарадзіліся Давіду ў Геброне. І калі працягвалася вайна між домам Саула і домам Давіда, Абнер, сын Нера, цараваў над домам Саула. А ў Саула была наложніца на імя Респа, дачка Аі, і сказаў Ізбаал Абнеру: «Чаму ты вайшоў да наложніцы бацькі майго?» Абнер, дужа узлаваўшыся дзеля слоў Ізбаала, сказаў: «Ці ж я сабачая галава з Юды? Сёння я аказваю міласэрнасць дому Саула, бацькі твайго, і братам яго, і блізкім яго, і цябе не аддаў у рукі Давіда. І ты пытаешся ў мяне аб гэтым, бо абвінавачваеш сёння дзеля жанчыны. Хай гэта зробіць Бог з Абнерам і яшчэ дадасць, калі я не зраблю Давіду так, як Господ прысягнуў яму, каб забраць царства ад дома Саула, каб быў пастаўлены пасад Давіда над Ізраілем і над Юдай ад Дана да Беэр-Себы». І той не мог адказаць Абнеру нічога, бо баяўся яго. Паслаў Абнер вестуноў ад сябе да Давіда, каб сказалі яны: «Чыя гэта зямля?» І яшчэ сказалі: «Заключы сяброўства са мной, і рука моя будзе з табою, і прывяду я да цябе ўвесь Ізраіль». Давід сказаў: «Вельмі добра, я заключу з табою сяброўства, але толькі прашу цябе аб адной рэчы, а менавіта: ты не ўбачыш аблічча майго, калі найперш не прывядзеш Міхоль, дачку Саула, калі прыйдзеш мяне ўбачыць». А Давід паслаў вестуноў да Ізбаала, сына Саула, сказаць яму: «Вярні мне жонку маю Міхол, якую набыў я сабе за 100 крайніх плоцяў філістынскіх». Дык Ізбаал паслаў пасланцоў і ўзяў яе ад мужа яе, Пальцеэля, сына Лаіса. І ішоў за ёй муж яе, плачучы, аж да Бахурыма. І Абнер сказаў яму: «Ідзі, вяртайся». І ён вярнуўся. Таксама звярнуўся Абнер да старэйшын Ізраіля, кажучы: «Як учора, так і заўчора прасілі вы Давіда, каб цараваў ён над вамі. Дык здзейсніце гэта цяпер, бо Господ прамовіў Давіду, кажучы: рукою майго паслухача Давіда я выратую народ мой Ізраіль з рук філістынцаў і ўсіх ворагаў яго». Падобна гаварыў Абнер і беньямінцам, і пайшоў Абнер у Габрон, каб пераказаць Давіду ўсё, што жадалі Ізраіль і ўвесь дом Беньяміна. І прыйшоў да Давіда ў Габрон з 20 ваярамі, і Давід справіў баль Абнеру і людзям яго, што прыйшлі з ім. І сказаў Абнер Давіду: «Я ўстану, каб сабраць у сябе гаспадара майго цара увесь Ізраіль, і ўвойдуць яны з табой у запавет, і будзеш ты валадарыць над усім, як жадае душа твая». І калі адпусціў Давід Абнера, і ён пайшоў у супакоі, паслугачы Давіда і Йоаб вярталіся з паходу з вялікай здабычаю, а Абнера не было разам з Давідам у Геброне, бо Давід ужо адпусціў яго, і ён пайшоў у супакоі. І Йоаб і ўсё войска, якое было з ім, вярнуліся потым. Дык паведамілі Йоабу, расказваючы: «Абнер, сын Нера, прыйшоў да цара, і ён адпусціў яго, і ён пайшоў у супакоі». І прыйшоў Йоаб да цара і сказаў яму: «Што ты зрабіў? Вось прыйшоў да цябе Абнер, чаму ты адпусціў яго?» І ён адышоў у супакоі. «Ці ты не ведаеш Абнера, сына Нера? Напэўна, дзеля таго прыйшоў ён, каб падмануць цябе і даведацца пра ўваход твой і выхад твой, і даведацца пра ўсё, што ты робіш». І выйшаўшы ад Давіда, Йоаб паслаў пасланцоў за Абнерам, і яны вярнулі яго ад Бор-Гасіра, а Давід не ведаў пра гэта.
І калі вярнуўся Абнер у Гэброн, Йоаб адвёў яго асобна да сярэдзіны брамы, быццам з ім тайна пагаварыць, і ўдарыў яго там у жывот, і памёр ён у адплату за кроў Асаэля, брата Йоаба. Калі пра гэтую справу, што ўжо адбылася, пачуў Давід, ён сказаў: «Не вінаваты ані я, ані царства маё, навекі перад Господам за кроў Абнера, сына Нера, і няхай спадзе яна на галаву Йоаба і на ўвесь дом бацькі яго. І хай заўсёды будзе ў доме Йоаба хворы на выцёкі, пракажоны і той, хто ходзіць з кіём, забіты ад меча і той, хто просіць хлеба». Так Йоаб і брат яго Абісай забілі Абнера за тое, што ён забіў Асаэля, брата іх, у Габаоне ў час бою. А Давід сказаў Йоабу і ўсяму народу, які быў з ім: «Раздзярыце адзенне ваше і адзеньцеся ў зрэбніцы і лямантуйце на пахаванне Абнера». А цар Давід ішоў за пахавальнымі насілкамі. І калі Абнера хавалі ў Гэброне, цар Давід загаласіў і плакаў над магілай Абнера. А плакаў таксама і ўвесь народ. І плакаў цар і галасіў дзеля Абнера, кажучы: «Няўжо Абнер павінен быў памерці так, як звычайна паміраюць неразважныя? Рукі твае не былі звязаныя, і ногі твае не былі закутыя ў каўданы, але ты загінуў, як звычайна гінуць ад сыноў злачыннасці». І ўвесь народ пачаў яшчэ болей плакаць над ім. І калі прыйшоў увесь народ прапанаваць Давіду хлеба, калі быў яшчэ ясны дзень, пакляўся Давід, кажучы: «Хай гэта зробіць мне Бог, і яшчэ гэта дадасць, калі я перад захадам сонца пакаштую хлеба або чаго іншага». І ўвесь народ чуў гэта, і спадабалася гэта яму, як і ўсё, што рабіў цар, было добрым у вачах усяго народа. І пераканаўся ўвесь народ і ўвесь Ізраіль у той дзень, што не цар зрабіў так, каб Абнер, сын Нера, быў забіты. Таксама сказаў цар паслугачам сваім: «Ці ж вы не ведаеце, што сёння упаў кіраўнік і найвялікшы муж у Ізраілі? А я яшчэ кволы, хоць і памазаны на цара, а гэтыя людзі, сыны Царуі, мацнейшыя за мяне. Хай адплаціць Господ злачынцу паводле ліхоты яго».